Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Эканамічныя праблемы, каранцінныя захады, закрыццё межаў і авіяпералётаў, абмежаванне правоў чалавека — усё гэта наступствы каранавіруса. Улады ў розных краінах ідуць на такія меры перасцярогі, якія раней прымаць ім бы грамадзянская супольнасць не дазволіла, бо гэта абмяжоўвае правы і свабоды чалавека. Як гэтыя меры, якія прымаюцца зараз, стасуюцца з агульна прызнанымі стандартамі правоў чалавека? Як далёка грамадства можа зайсці, абараняючы сваю бяспеку? На гэтыя да іншыя пытанні ў жывым эфіры Еўрарадыё шукаем адказы разам з маімі гасцямі. Праваабаронца цэнтра Human Константа Наста Лойка і эксперт у сферы абароны персанальных даных і лічбавых правоў чалавека Алексей Козлюк. Добрый дзень, шановное гаспадарства. Давайте, можа быть, вот з самага пачатку я тут усяго такога нагаварыў страшнага, а ўсё насамрэч вот так страшна ці не, Алексей? Ну, казаць пра тое, што ўвогуле міжнародная сістэма неяк не падрыхтаваная да такіх выпадкаў нельга, таму што ёсць і у тым ліку прававыя інструменты, што рабіць і з правамі чалавека, і з гэтымі згаданымі абмежаваннямі вось у такія у эпоху такіх крызісаў. Але на практыцы, канешне, бывае па-рознаму, і мы бачым розныя сітуацыі там у краінах, дзе больш жорстка абмяжоўваюць правы чалавека дзеля таго, каб змагацца з вірусам, і краіны, у якіх, напрыклад, нічога, ну ці амаль нічога відавочна не робіцца дзеля таго, каб абмежаваць правы і свабоды грамадзян. Вось, таму так, можна проста разглядаць розныя выпадкі і разглядаць асобныя правы, вось як яны пакутаюць у такі няпросты час. Ну, калі браць асобныя правы, вось, Наста, на якія асобныя правы вы асабліва парушаныя вы б хацелі звярнуць увагу вот сённяшняй сітуацыі? Ну, напэўна, я такую невялічкую водную, напэўна, пра тое, што мне падаецца, што свет ужо не будзе ранейшым, шмат хто пра гэта кажа, пра тое, што сапраўды шмат што мяняецца, гледзячы на тое, што нейкія как бы стандарты прадугледжаны былі, но што это будзе насіць настолькі маштабны вялікі характар, канешне, ніхто не чакалі. І тут з правамі чалавека ёсць некалькі момантаў, якія трэба разумець, што з аднаго боку как бы ёсць правы, які нельга ніколі парушаць, там, напрыклад, свабода катавання, свабода ад рабства, і ёсць іншыя правы, які, в прынцыпе, в тых ці іншых ступенях у нейкіх сітуацыях можна парушаць. Склалася эпідэмічная сітуацыя, она как бы кажа пра тое, што гэта, калі это будзе прадугледжана нармальнай заканадаўчай працэдурай, калі гэта будзе суразмерна і неабходна, то можна штосьці рабіць і можна абмяжоўваць гэтыя правы. З аднаго боку, это накладае абавязак на дзяржаву прадугледзець все гэтыя моманты. Ну і плюс в гэтай сітуацыі асобна, канешне, можна казаць пра права на здароўе і пра тое, якія пазітыўныя абавязкі дзяржава выконвае у тым ліку для того, каб там спыніць нейкія негатыўныя наступствы, абараніць людзей ад гэтай сітуацыі. Таму тут такі вельмі важны баланс інтарэсаў паміж там, напрыклад, свабодай сходаў і там права на здароўе. І заўжды трэба глядзець, наколькі тыя ці іншыя меры прапарцыйныя, неабходныя, недыскрымінацыйныя, звяртаць увагу на асабліва ўражлівыя групы, ну і прадугледжваць нейкі комплекс мераў. І тут мы бачым, што дзяржавы в свеце пайшлі дастаткова па розным некаторых шляхах. Ёсць такія унікальныя, дастаткова, як Беларусь у нейкім сэнсе, ёсць тыя, якія вводзяць больш абмежаванняў, тыя, хто вводзіць вельмі жорсткі пакаранне за парушэнне нейкіх абмежаванняў. І, канешне, ёсць пэўная небяспека, што будзе адбывацца потым, таму што ножа я казала, што галоўная падстава для абмежавання — это нейкі закон прапісаны, і там павінны быць вельмі чётка введзеныя нейкія тэрміны, прычыны, чаму это вводзіць, вельмі добра адбываецца камунікацыя з насельніцтвам, каб нейкі ўзровень даверу тлумачыць. І той жа час мы бачым, што некаторыя краіны как бы абмяжоўваюць нейкія рэчы яшчэ раней да таго, як вводзіць закон. Напрыклад, нашай сітуацыі мы працуем з транзітнымі бежанцамі ў Брэсце, так вось Польша афіцыйна там вела з адной даты каранціны, перастала пускаць кагосьці праз мяжу, але, напрыклад, бежанцам яны адразу сказалі яшчэ за 2 дні, што сённяшняга дня мы вас больш не пускаем. Бо для іх яны ўвялі спецыяльную працэдуру яшчэ раней за афіцыйны закон, што, канешне, ўжо ёсць вялікім парушэннем. І тут асобна можам размаўляць там пра права на статус бежанца, таму што адны краіны сказалі, што не, мы не будзем абмяжоўваць ніяк гэта права, а іншыя краіны, кшталту Польшы, вось так прынцыпова яшчэ раней яго абмежавалі. Дарэчы, ось цікавая тэма. Я, правда, не ведаю, хто тут больш. Я ведаю, што Наста таксама вельмі шчыльна займаецца гэтай тэмай. Вось гэтыя бежанцы, якія знаходзяцца ў Брэсце. У сённяшняй сітуацыі, вот сёння, які іх статус, якія ў іх настроі? Я разумею, што Human Константа уважліва займаецца гэтай тэмай, сочыце за імі. Вот у сітуацыі, калі невядома, ну, афіцыйна на 2 тыдні гэты закрыццё межаў, каранціны, там гэтае ўсё такое, але сведчыць усё пра тое, што это можа зацягнуцца і на месяц, і на 2, і на паўгады.
вот як яны там, што адбываецца? Ну, яны ў такой трошкі падвешанай сітуацыі, таму што как бы цягнікі не ходзяць, яны туды не могуць паспрабаваць паехаць патрапіць нейкім чынам. Тут как бы асобнае пытанне, што з гэтым рабіць, у нас пакуль няма ніякіх гатовых адказаў. Гэта сітуацыя падобна да шмат такіх там людзей в статусе такім умоўным. Мы тэрмін такі называем іх транзітныя бежанцы, да, людзі, які бегуць з адной краіны праз іншую, але там яны не могуць па нейкіх прычынах застацца там у Беларусі, таму яны там звяртаюцца па дапамогу далі. І вось тут з імі сапраўды складана, і асабліва было складана некалькі дзён, калі яшчэ ввели заборону там въезда в Российскую Федерацию, калі там были незразумелы все в гэтай працэдуры, была зусім такая падвешаная складаная працэдура, но в цэлым зараз у Бресце больш за 100 чалавек, яны сапраўды трошкі падвешаным стане, і больш з іх прынялі рашэнне чакаць, і вельмі спадзяюцца, што вот калі 2 тыдні скончыцца, гэта будзе ўжо на наступным тыдні, то тады как бы будуць спрабаваць далей патрапляць у Польшу, але больш стратэгічна пакуль как бы ні ў кого ніякіх рашэнняў падказак, канешне, на жаль, няма. Алексей, вот Наста узгадала гэтую сітуацыю, сказала, што вот Беларусь такая унікальная краіна. Вот сапраўды, калі мы кажам там нейкія абмежаванні правоў, там нехта закрыў межы, ўжо абмежаванне правоў на свабоду перасоўвання, нехта увёў там каранціны, там таксама нейкія там абмежаванні правоў. Мы нічога не ўводзілі. У нас вот нічога не абмежавалася, вот як было, так і было. Быў такі лёгкі там ці не лёгкі аўтарытарызм, ён і застаўся, і ўсё сабе. Ну вось гэта пытанне таго, што павінна рабіць дзяржава ў гэтай сітуацыі. Ну вось давайте зноў акрэслім вось неяк той шэраг правоў, якія так ці інакш абмяжоўваюцца. Вось тое, што было згадана ўжо, права на свабоду перасоўвання. Калі казаць, дарэчы, пра міжнароднае вось перамяшчэнне, то гэта хутчэй прывілей, чым права, таму што вось такога менавіта права, што мы можам ездзіць куды нам захочацца, такога права ў нас няма. Ёсць свабода пакідаць і вяртацца ў сваю краіну, а далей ўсё рэгулюецца міжнароднымі пагадненнямі. Вось. Гэта першае пытанне. Свабода перасоўвання так унутры краіны. Калі нейкі каранцін, абмяжоўваецца найперш вось гэтая свабода. Выходзіць з дому, напрыклад, наша калега кажа, што вось з ночы, з сённяшняй ночы, вось у Ізраілі, у яе яна не можа выйсці далей, чым на 100 метраў ад дома. І гэта дастаткова сур'ёзна кантралюецца, у тым ліку за кошт нейкіх электронных сістэм, камер распазнавання твараў і таксама вось, слежкі такой электроннай. Гэта вось другое пытанне, гэта ўмяшальніцтва ў права на прыватнасць. Гэта збор дадзеных дзеля таго, каб кантраляваць перамяшчэнне, дзеля таго, каб кантраляваць паводзіны людзей у гэты час і ў тым ліку адсочваць кантакты патэнцыйна хворых альбо хворых людзей. Вось, да таго ж ёсць пытанне доступу да інфармацыі. Гэта наколькі тая інфармацыя пра вірус і пра сітуацыю даступна людзям. І вось тут пытанне, што гэта інфармацыя мала таго, што павінна цалкам публікавацца найбольш падрабязна і публікавацца праактыўна, не пасля таго, як журналісты пачнуць, не ведаю, там залазіць у вокны Міністэрства аховы здароўя, але да таго, каб людзі не панікавалі. І зноў жа пытанне, як распаўсюджваецца непраўдзівая інфармацыя, бо часам гэта намераныя нейкія фейкі, часам гэта проста інфармацыя, якая не паспявае быць правераная альбо не знаходзіць пацвярджэння ў афіцыйных уладаў. І тут пытанне таксама да афіцыйных уладаў, наколькі яны аператыўна могуць спраўджваць ці наадварот казаць пра тое, што гэта інфармацыя непраўдзівая. Да, вот тут адразу прыгадваецца сітуацыя з гімназіяй адной у Мінску, калі пайшла інфармацыя, што там захварэў нібыта на каранавірус адзін з вучняў, адразу пайшла эта інфармацыя, но безумоўна, што пачалі рабіць нармальная звычайная журналісцкая праца, тэлефанаваць у Міністэрства аховы здароўя. Ніякіх каментароў няма. Больш за тое там такое вот адносіны типа, што вы тут ізноўку тут вот лезеце вот со сваімі тут хайпамі. Праходзіць некалькі дзён, оказывается, так і ёсць. Так гэта што, вот права на інфармацыю, вот дзе яно? Ну, яно, правда, заўсёды у нас было дастаткова абмежавана, але вот гэтая сітуацыя павінна ж была нешта змяніць ці пагоршыць наадварот?
Наста? Вось усе рэкамендацыі, якія я чытала, які даюць зараз міжнародныя арганізацыі, міжнародныя здравааховы, все, канешне, кажуць, што тут прынцыпова важна вельмі дакладна і своечасова всех інфармаваць, каб не было гэтай панікі, пры этом там не хаваць нейкія факты, а просто даваць і тлумачыць. Да? Вот, напрыклад, мне было шмат рэчаў незразумела, пакуль в прыватнай перамове не удакладніла некаторыя факты у практыкуючых дактароў, якія распавядаюць там колькі робяць тэстаў сапраўды, там наколькі яны ўсе там з усімі абыходзяцца, і в некай ступені, што па факце ў Беларусі зараз ёсць каранцін некай ступені. Там все людзі, які зараз хварэюць, яны знаходзяцца ў закрытых установах, куды как бы немагчыма нікому зайсці-выйсці, акрамя медычнага персанала. Это таксама нейкая форма карантыну. Але яны кажуць, што вось хацелось бы яшчэ карантин, каб уводзілі там для людзей там першага, другога ўзроўня камунікацыі. Ну гэта как бы ўжо другаснае пытанне, але пра права на інфармацыю праблема в тым, што тыя органы, якія за гэта адказны, яны павінны ўмець гэта рабіць. Тое, што я бачу ў Беларусі, што на жаль там тоже міністэрства здравааховы не вельмі добра сапраўды умее камунікаваць ні сродкі масавай інфармацыі, ні з простымі людзьмі і не падаваць вось гэта дастатковым узроўні, дастатковым аб'ёме і дакладна правереную інфармацыю, што выклікае там сапраўды вось гэты панічны нейкі прыступ у людзей, непаразуменне. Ну і мне, напрыклад, не зразумела, што яны робяць там сапраўды з нейкімі уражлівымі групамі, там з людзьмі, якіх і так былі нейкія сур'ёзныя захворванні, якія знаходзяцца сапраўды ў зоне рызыкі, там ці людзьмі з там з псіхічнымі захворваннямі кшталту там трывожных разладаў і чагосьці, ці робяцца нейкія дадаткова да іх меры. Вось гэтай інфармацыі ўвогуле нідзе не бачу, што не кажучы пра тое, што там рэкамендуюць больш звяртаць увагу там на зняволеных, да, там на людзей, які патрабуюцца асаблівая падтрымка в этой сітуацыі. Пра гэта таксама нам не даюць ніякай інфармацыі. Дарэчы, вось Алена Ніс піша нам каментарый. Тут нешта адно, альбо карантин, альбо правы. Ну, але с аднаго боку, калі ідзе пытанне там жыццё альбо смерць, гэта зразумела. Але вот я читаю зараз, напрыклад, украінскую стужку Фейсбука, і там шмат хто кажа про тое, што уведзены там карантин выкарыстоўваецца зеленскімі ўладамі для того, каб умацаваць сваю ўладу, лезть там не дыктатуру увесці. Так вот, як ці магчыма, вот ёсць нейкія ввогуле прыкметы таго, што не заўсёды ну как бы так з добрымі намерамі уводзяцца нейкія абмежаванні правоў, аргументуючы гэта неабходнасцю вот змагання з каронавірусам. Ну так, сапраўды, вось гэтая дылема альбо правы, альбо змаганне з вірусам, таксама як і дылема свабода і бяспека, вось там альбо тое, гэта ну хлуслівая дылема, бо яе не павінна быць. Гэта хутчэй гэта вельмі папулісцкае меркаванне пра тое, што можна рабіць альбо адно, альбо іншае. Таксама можна змагацца з вірусам, не парушаючы правы. Можна іх абмяжоўваць часова па зразумелай працэдуры, але пры гэтым не абавязкова цалкам адмаўляцца ад таго, што ў нас ёсць. Бо там мы ведаем, што абмежаванні яны як бы сёння ўвядуцца і, можа быць, з намі застануцца вельмі надоўга, таму што мы ведаем вось пра гісторыю барацьбы з тэрарызмам, да тое, што было пасля 11 верасня у Злучаных Штатах, да, вось дагэтуль мы маем наступствы вось той палітыкі. Тое самае можа быць у сферы вось гэтых карантынных і эпідэміялагічных мераў. Калі казаць пра вось нейкія выпадкі, якія ўжо ёсць, так, сапраўды, далёка не заўсёды інфармацыя, ну ці ўвогуле правы абмяжоўваюцца толькі дзеля таго, каб змагацца з вірусам. Ну вось калі быў выпадак, напрыклад, у Расійскай Федэрацыі, у нас, на шчасце, няма такога закону супраць фэйкаў і адказнасці журналістаў за інфармацыю, якая непраўдзівая. Але пры гэтым, ну, адказнасці я маю на увазе такой ці адміністратыўнай, ці крымінальнай. Але пры гэтым вось там нават паведамленне пра тое, што меркавана ёсць там нейкі выпадак каронавірусу ці там смерць ад каронавірусу, гэта быў, ну, гэты выпадак потым не пацвердзіўся, і замест таго, каб ну просто неяк так як спраўдзіць гэту інфармацыю, афіцыйныя ўлады проста распачалі справу супраць журналістаў і заблакавалі сайт. Ну вось гэта відавочна было зроблена там дзеля таго, каб націснуць там на незалежную прэсу і каб абмежаваць інфармацыю. Вось, мы бачым такія выпадкі ў розных сітуацыях. Напрыклад, мы ведаем, што там дзесьці збіраюць інфармацыю, там, ну, тым жа Кітаі вельмі шырока распаўсюджана зараз. Там, і раней, конечно, таксама, але зараз гэта проста беспрэцэдэнтны маштаб, калі збіраюць інфармацыю аб кантактах людзей, аб тым, што яны пішуць у сацыяльных сетках, якой інфармацыяй яны абменьваюцца, і інфармацыя, напрыклад, абмяжоўваецца, каб не ствараць, напрыклад, не ствараць паніку.
Але гэта таксама пытанне, што стварае паніку, адсутнасць інфармацыі альбо наяўнасць цалкам поўнай інфармацыі. І вось тут, канешне, трэба памятаць, што першае, правы могуць быць абмежаваныя толькі ў выпадках, калі гэта прадугледжана заканадаўствам. Другое, гэта павінна быць, гэта абмежаванне павінны пераследаваць нейкую легітымную мэту, а не просто таму, што вельмі хочацца, ці палітычная сітуацыя такая. І трэцяе, гэтае абмежаванне павінны быць неабходны ў дэмакратычным грамадстве і павінны быць абмежаванні павінны быць прапарцыйныя. Гэта значыцца, што калі мы бачым, што гэтыя абмежаванні проста забіваюць дэмакратыю і што яны несумяшчальныя з дэмакратычным ладам, гэтыя абмежаванні не маюць права на існаванне. Можна толькі трошкі дадам, акрамя таго, што абсолютно згодна з тым, што кажа Лёша, ёсць яшчэ заўвагі агульнага характара Камітэта правах чалавека АН 1429, которые якраз прадугледжваюць, в якіх сітуацыях можна вводзіць точно надзвычайныя становішча. Это сітуацыі, калі ўлады могуць браць на сябе больш паўнамоцтваў. І там вось якраз апісваецца, як гэта адбываецца, што павінна быць пэўная сапраўды працэдура, абмежаванне па часе, то бок нават такія пытанні рэгулююцца на міжнародным узроўні, і зараз дзяржавам застаецца толькі браць і кіравацца імі насамрэч. Ну да, увогуле гэта вельмі такая цікавая тэма, таму што, як вядома, калі надзвычайнае становішча ўводзіцца, то тады адмяняюцца ўсе выбары, да прыкладу, вводзіцца абмежаванне на дзейнасць сродкаў масавай інфармацыі і гэтак далей. Вельмі добрая магчымасць карыстацца гэтай сітуацыяй тым, каму гэта хацелася б. Дарэчы, вот сапраўды я падумаў пра тое, што ведаеш, прымаўка старая ёсць, няма нічога больш пастаяннае, чым часовае. Так і тут вот спадар кіраўнік афіцыйнага саюза журналістаў Крывашеяў выступіў з такой прапановай, што нібыта караць СМІ, блогераў, усіх астатніх, хто нейкія там фейкі альбо неправераную інфармацыю пра выпадкі каранавіруса распаўсюджвае. Ну добра, зараз скажуць, тут у нас пандэмія, ну правда у нас няма, ну вот пагроза, там що такое, давайте вот сапраўды паслухаем шаноўнага Крывашеева, ён жа дрэннага не параіць. Потым скончыцца гэты вірус, що ж калі-небудзь заканчваецца, а гэтыя що застанецца і будуць і далей караць. Пра медычныя вось гэтыя ўсе таямніцы, не таямніцы, пачынаючы ад таго, што ты прылятаеш в аэрапорт, ну да яшчэ калі можна было, і табе там падыходзяць, і там тэрмометрам правяраюць тэмпературу, ці там бяруць тэсты. Ці, да прыкладу, як вот інфармацыя, ну, нібыта вымушана Міністэрства аховы здароўя было паведаміць, што ж там была за хвароба ў жанчыны, якая памерла вот у адным з рэгіёнаў Беларусі. Я ўжо тут перасцерагаючы не называю канкрэтна ні месца, ні імя, ні прозвішча. Яны вот агучылі увесь яе там, чым яна хварэла. Можна сказаць, вот у гэтай сітуацыі гэта дапушчальна. Ці ўсё ж такі нават у гэтай сітуацыі вот такія дзеянні, такія вось агалошвання гісторыі хваробы, яны недапушчальныя. Ну, я скажу пра дзеянне, Алёша якраз пра медычную інфармацыю, да больш магчыма яго профіль. Пра дзеянне, мне падаецца, што якраз пазітыўны абавязак дзяржавы в тым, каб забяспечыць гэтыя меры праверкі, як мінімум, людзей, якія прылетаюць, і тут я не бачу нічога таго, што сур'ёзна можа абмяжоўваць правы, калі это зразумела працэдуры, чаму гэта робіцца, як, не парушэнне абмяжоўваць чалавечую годнасць, а сапраўды людзі самі звычайна зацікаўлены праверыцца, ці не маюць з гэтым праблемаў. Тут вельмі важна, конечно, такая грамадзянская адказнасць людзей сапраўды там паведамляць, саміх за сабой там сачыць, там не хаваць, может быть, нейкія кантакты звязаны. Тут іншая справа была, што канкрэтна да Беларусі я чула дуже шмат прэтэнзій, што шмат калі улады не рабілі нейкіх мераў, да, што людзі наадварот прылецелі, іх там нават не праверылі, ці не лецелі там шэйхі, а іх там не ўзялі, напрыклад, паўторны аналіз, ці там не так добра праверылі, ці людзі з тэмпературай приехали з Нямецчыны, пайшлі в паліклініку, ім сказалі проста сидзеце дома. То бок ёсць пытанне такое, што людзі скардзяцца на недастатковую увагу з боку дактароў, з одного боку, а з іншага боку зразумела, што іх зараз шмат працы, і тут просто няма дастатковага інфармавання, да, што людзі не разумеюць, што пры этом медычная сістэма перагружана таму і таму-то, інструкцыі такія, і таму вот вы потрапілі пад гэтую сітуацыю. Вось гэтай інфармацыі, мне падаецца, сапраўды не хапае, а в астатнім я ўпэўнена, што людзі самі былі бы згодны прайсці праверку, таму што гэта здароўе людзей, у которых яны зацікаўлены. Што звязана з хутчэй вот з этой інфармацыяй медычнай, толькі, можа быць, скажу, што
тут яшчэ складана, што ў людзей, у якіх ёсць сапраўды сур'ёзныя хранічныя захворванні, і калі яны яшчэ захварэюць, то зразумела, што ў іх будзе абвастрэнне і верагоднасць таго, што будзе летальны сыход значна падвышаюцца, і дастаткова складана часам выявіць, што сапраўды стала сапраўднай прычынай. Да, гэта каранавірус, ці это абвастрыліся іх захворвання. Таму тут, канешне, в прынцыпе, цяжка каментаваць, але што факт наяўнасці ў людзей інфекцыі павінен быў быць пацверджаны. Мне падаецца, што это важная інфармацыя, якую грамадству важна ведаць. Алексей, ну і пра вот гэтыя метады адсочвання, скажем так, якія зараз прымяняюцца. Вы казалі, прыводзілі прыклад пра тое, як у Расіі зараз адсочваюць з дапамогай камер відэаназірання, як, скажем, куды чалавек пайшоў, смецце ён выкідваць ці куды-нибудь далей. Там іншае вот выкарыстанне нейкіх адсочвання тых вот хворых, ну, все гэтыя сістэмы, якія зараз больш актыўна пачынаюць выкарыстоўваць, убачыць, як это добрае, но дае які вынік, скончыцца, мы зноўку вяртаемся да гэтага, што скончыцца гэта, і далей вот якія пагрозы, не пагрозы на сённяшні дзень. Гэта пагроза для правоў чалавека. Заўтрашні дзень, як вот гэтыя прымусіць улады адмовіцца ад таго, што дапушчальна сёння, але не дапушчальна заўтра. Ну, вось тыя тэхналогіі, якія вы ўзгадваеце, яны былі пагрозай для правоў чалавека учора. Напрыклад, тая ж сістэма распазнавання твараў, яна актыўна ўводзіцца і ў Беларусі, і ў Расіі. У Расіі ёсць цэлая грамадзянская кампанія, і ввогуле ў рэгіёне, там таксама у Цэнтральнай Азіі, і шмат дзе яшчэ. Яшчэ некалькі месяцаў назад мы ведаем, што была цэлая хваля, калі, напрыклад, у Злучаных Штатах Амерыкі ці там у нейкіх еўрапейскіх краінах адмаўляліся ад выкарыстання сістэмы распазнавання твараў дзеля таго, каб не парушаць правы чалавека. Але што мы бачым зараз? Мы бачым вельмі сур'ёзную легітымізацыю гэтай сістэмы, таму што зараз вельмі высокая пагроза, і зразумела, што як это, звычайныя меры могуць не працаваць. А звычайныя меры гэта якія? Да? Гэта ізаляцыя, там нейкае адсочванне кантактаў тых людзей, якія захварэлі. На гэта трэба рэсурсы, вельмі шмат. А калі мы кажам пра адсочванне ў аўтаматычным рэжыме, да, гэта ж тое самае, як і са злачынствамі, да, з нейкім злачыннымі паводзінамі. Калі не трэба столькі рэсурсаў міліцыі, там усіх астатніх, гэта можна адсачыць па нейкіх, там, па тых жа камерах, па нейкіх перамяшчэннях чалавека, па геалакацыі, гэтак далей. І вось тут мы бачым, што сапраўды ёсць гэтая пагроза, нейкая інфраструктура ўжо ўсталяваная, і, магчыма, ў нейкіх выпадках яна дапамагае гэта рабіць. І вось, не пралічыўшы ўсе наступствы для іншых правоў, мы кажам пра тое, што права на здароўе ў нас вельмі важнае, і таму мы не супраць увядзення гэтай сістэмы і таго, каб гэтая сістэма працавала ўжо на нейкія іншыя мэты, не дзеля тых мэтаў, дзеля якіх яна распрацоўвалася. І вось скончыцца ў нас уся гэтая гісторыя, і вы пабачыце, як урады вельмі шмат якіх краін будуць казаць: вось глядзіце, каб у нас была такая сістэма, мы б вельмі хутка справіліся з наступствамі. А зараз нам трэба, значыцца, яе ўводзіць, таму што, можа быць, там праз 2 гады ў нас будзе нейкі там іншы вірус, ці нешта такое падобнае. І спрачацца з гэтым будзе вельмі цяжка. Мы павінны спрачацца, але гэта будзе сапраўды вельмі цяжка. І тут ёсць 2 стратэгіі, да, якія могуць выкарыстоўваць краіны. Першае – гэта сапраўды выкарыстанне вельмі жорсткіх сістэм адсочвання людзей і іх кантактаў. Яна будзе працаваць. Гэта сапраўды эфектыўная сістэма, якая вельмі сур'ёзна абмяжоўвае правы чалавека. Другая стратэгія прадугледжвае максімальнае інфармаванне людзей і ўзмацненне грамадзянскай супольнасці. Калі людзі паміж сабой маюць адказнасць адно перад адным, і сапраўды самі застаюцца дома, самі не парушаюць карантынныя меры, яны ведаюць, як клапаціцца пра сябе і пра сваіх блізкіх, і як забяспечыць нейкія там першасныя меры стрымання гэтай інфекцыі. Вось, у такіх выпадках гэта такая доўгатэрміновая стратэгія, яна дарагая, але яна пры гэтым дазваляе нам застацца дэмакратычным грамадствам. Але ці для Беларусі вот гэтая стратэгія, калі браць узровень развіцця грамадзянскай супольнасці ў нашай краіне?
Ну, добрае пытанне, але што мы бачым зараз? Мы бачым, што нейкія меры ўводзяцца, яны зараз не пад дулам аўтамата ўводзяцца. Людзей проста просяць заставацца дома. Мы бачым, што вось эта крывая захворванняў, яна пакуль не выходзіць, ну, яна не так страшна выглядае. Мы бачым, што больш-менш гэтыя меры, якія там цяпер працуюць, яны працуюць. І магчыма, калі людзям сапраўды своечасова тлумачыць, як засцерагчыся, а не казаць там пра трактары там, ці пра іншыя метады змагання з вірусам, то людзі ў Беларусі цалкам адказныя і цалкам развітыя дзеля таго, каб зразумець, што трэба рабіць, а што не трэба рабіць. Мае бацькі сказалі, напрыклад, учора: Лёша, дзякую, ты нам дарыў квіток у тэатр якраз на канец сакавіка, але мы напэўна, не пойдзем. Ты ўжо прабач, але там здай, калі ласка, гэты квіток, таму што яны разумеюць, якія могуць быць наступствы, хоць і вельмі хочацца ў тэатр. Ну да, сапраўды. Дарэчы, вот Наталья Гімбіцкая піша: права — гэта права людзей на інфармацыю. Калі каранцін, то так і як і чаму гэта адбываецца. Калі няма каранціна, таксама чаму, а не просто сядзіце і не трындзіце, не вашага розуму пытанні задаваць, як у нас усё робіцца. Вот сітуацыя сапраўды такая дзіўная. З аднаго боку, я зараз вяртаюся да пытання ізноў грамадзянскай супольнасці. Вот мы кажам пра тое, што ўлада неяк павінна весці дыялог, неяк прыслухоўвацца, яны робяць тое. Вот з аднаго боку, людзі самі просяць, каб іх правы абмежавалі. Збіраюць подпісы пад петыцыямі, каб спынілі заняткі ў школах і ў ВНУ. Права на атрыманне адукацыі. Ну, нейкае абмежаванне ці што не абмежаванне, але тым не менш. Увогуле нават шлі размовы пра тое, што давайце і мы закрыем межы, давайце мы ўвядзем каранцін. Людзі самі хочуць. А ў адказ маўчанне і нейкія там вот пра трактары, пра гарэлку, пра лазню і ўсё астатняе, і не разводзьце паніку. Ці магчыма знайсці нейкае вось паразуменне? Ну, мне падаецца, тут пытанне такое з двух канцоў. Да? З одного боку мы можам сказаць пра тое, што людзі сапраўды могуць баяцца, людзі могуць панікаваць, і людзі могуць шукаць простых адказаў на складныя пытанні. Там патрабаванне везіце каранцін паўсюдна — это как бы дастаткова просты адказ, але калі пачынаеш людзей удакладняць, а што маць на увазе пад каранціну, дачыненне да каго, дзе там, як это павінна адбывацца, хто павінен кантраляваць, то тут ужо как бы бачна, што ёсць варыянты, як это можа адбывацца, і не все гэта ўяўляюць, да, малюнак. Это там узброеныя людзі ходзяць з аўтаматамі, всех заганяюць дадому, альбо это нейкія канкрэтныя групы людзей, там які сядзяць дома, і да якіх там можа нейкая знешняя служба не прывозіць прадукты, яшчэ штосьці рабіць. Это же розныя ўзроўні, розныя падыходы. І тут как бы казаць, што хоча большасць насельніцтва, это таксама з пункту гледжання правоў чалавека не заўжды магчыма, калі мы кажам пра смяротнае пакаранне. Там большасць людзей у Беларусі выступаюць смяротнае пакаранне, ці перастаць ад гэтага праваабаронцаў прасіць, каб не было смяротнага пакарання, патрабаваць гэтага. Зразумела, што тут трэба вельмі акуратна прадумаць любыя меры. Вот, напрыклад, дакумент, які распаўсюджвае прадстаўніцтва ААН у Беларусі, яны кажуць, што каранцін на сённяшні дзень гэта дазволеная мера абмежавання правоў, і што гэта можна ўводзіць, але как бы там ёсць шмат умоваў, што пры гэтым павінна быць захаванае. І пытанне, ці гатовыя там, напрыклад, дзяржавы на сёння. З іншага боку, міжнародная арганізацыя здравааховы там пра тыя ж межы пісала, што пакуль дзяржава свае адміністратыўныя рэсурсы накіроўвае на закрыццё межаў, яны не ідуць кудысьці в іншае месца. Может быть, трэба больш дапамога в іншае месцы, да? Там больш сапраўды звярнуць увагу на нейкія ўражлівыя групы насельніцтва, штосьці рабіць. Мне падаецца, што вось гэтыя панічныя вялікія працэсы, рухі в грамадстве звязаны з тым, што людзі хочуць штосьці рабіць, людзі гатовы штосьці рабіць, але яны не разумеюць, што рабіць. А ў дзяржавы няма вось гэтых каналаў уваходу, калі б міністэрства здравааховання веду стварыла грамадскую раду, в которой бы яны збіралі людзей, якія сапраўды хочуць включацца штосьці рабіць, абмяркоўвалі, што можна зрабіць, як, на кого больш звяртаць увагу, где што включаць бізнес, где грамадзянскую супольнасць, дзе проста можна валантэрыць. Была агульны гэты мэпінг, людзі бы разумелі, дзе што можна зрабіць. Мне здаецца, было бы значна больш эфектыўна. А за кошт таго, што няма дастатковай інфармацыі, няма вот этой адкрытасці, людзі адчуванне, што іх не чуюць, а людзям хочацца нейкіх рашэнняў, нейкіх рухаў, ім падаецца, што іх недастаткова ахоўваюць. Вось мы такую сітуацыю назіраем. Да? То бок тут толькі людзі, может быть, найбольш спакойныя, дасведчаныя могуць там спакойна набыць прадукты, пасядзець дома, але зразумела, што не все згодныя, гатовыя на такі фармат развіцця падзей у прынцыпе.
Алексей, вот мы некалькі разоў вярталіся да тэмы, што як пасля таго, як ўсё гэта сітуацыя закончыцца, вярнуць, так бы мовіць, взад ўсё, што тут наварацілі з абмежаванняў правоў. Тым не менш, вот глядзі сітуацыя. Ролік быў такі сумны з аднаго боку, як дзесьці ва ўкраіне, в адным горадзе, ці то ў Харкаве, ці то нават у Львове, адзін з пасажыраў чихнуў і запатрабавалі, каб спыніўся аўтобус, яго сілай выкінулі з гэтага аўтобуса. Шмат размоў про тое, что вот вы не подумали, колькі зараз будзе, там, скажем, скаргаў, не скаргаў, а таких ананімак пісацца суседзямі добразычлівымі на тых, каго яны заподозрылі з суседзяў, тым, што ён можа быць хворы на коронавірус. Вот, ну, любимая справа савецкага народа пісаць даносы адзін на аднаго. Улада скажа: так вы ж самі вот хотели, вот, каб вот мы тут за ўсім сачылі, каб вот все было под контролем, а вот гэтыя ўсе сістэмы яны дазваляюць все контролировать, все вот как железные рукавицы. Вот як пазбегнуць магчымасці того, что, як вот Наста правильно сказала, зараз дзесьці і сапраўды там паніка, дзесьці неадэкватныя паводзіны, неадэкватныя такія жаданні і прапановы, якімі ўлада можа скарыстацца, і вот каб этого не было. Ну, на жаль, кантраляваць гэты працэс мы ніяк не можам. Вось самыя, як это, найлепшыя ініцыятывы вось у нашых краінах адбываюцца альбо там па просьбе пенсіянераў, альбо па просьбе ветэранаў, альбо касманаўтаў, альбо яшчэ кагосьці. Вось, і тут праверыць, наколькі людзі да гэтага гатовы, дастаткова складана, асабліва улічваючы, што ў нас адбываецца з сацыялогіяй у Беларусі. А вось грамадскае меркаванне ў нас не так ужо і часта выкарыстоўваецца, ну, вось заўсёды, ну, вось так, як трэба. Часам гэта, ну, такія дастаткова відавочныя маніпуляцыі. І так мы будзем гэта назіраць. Мы будзем назіраць, што больш і больш абмежавальных мераў будзе вводзіцца дзеля таго, каб, ну, вось, напрыклад, каб не паўтарылася вось тое, што было. Альбо дзеля таго, каб зрабіць там профілактычную сістэму і гэтак далей. Ну, нам што застаецца? Нам застаецца, ну, вось, як праваабаронцаў, расказваць людзям пра тое, што ёсць і іншыя метады працы з гэтым, казаць больш пра нейкія іншыя меры барацьбы з гэтай сітуацыяй, да, у тым ліку вось падтрымка тых жа там прадпрымальнікаў, якія апынуліся ў вельмі непростай сітуацыі, вось нейкія эканамічныя захады, бо таксама пытанне, да, вось колькасць людзей, якія не патрапяць у бальніцы, гэта як бы адна колькасць, а колькасць людзей, якія страцяць працоўныя месцы, гэта іншая, ну, іншая лічба, якая зараз вельмі мала абмяркоўваецца. І магчыма наступствы у тым ліку там для правоў чалавека, для дэмакратыі, для людзей увогуле будуць горшыя менавіта праз вось гэты другі складнік эканамічны. Бо як толькі у людзі страцяць працу, яны перастануць хацець правоў чалавека і дэмакратыі, яны будуць хацець вельмі там рашучых мер дзеля таго, каб перадухіліць вось гэтыя вось эканамічныя праблемы. Ну да, тут складана яшчэ ў тым, што нават эканамісты, прадказваючы будучы эканамічны крызіс, не бяруцца казаць, наколькі ён будзе глыбокі, і кажучы пра тое, што, відаць, ні адзін і ні два прадпрымальнікі, там ІПшнікі абанкруцяцца, разарацца, ніхто не можа сказаць на сёння, колькі людзей сапраўды страцяць працу і колькі вот застануцца без сродкаў на існаванне. У такой ситуации все ж таки правы человека, вот что важней, правы человека с одного боку, ці гарантаваны кавалак хлеба і гарантаваная гаранты, что ты знаходишься ў бяспецы, тебе там тэрарысты не заб'юць, до тебе коронавірус не прабярэцца, тому что мы яго праз камеры відэаназірання адсочым. Ну вот Лёша сёння уже казаў про тое, што гэта не может ставіць пытанне то либо то, магчыма і то в нармальным балансе, да, то бок все павінна быць забяспечана. На гэта павінна быць пэўная ўвага, распрацаваныя праграмы, пра гэта все трэба падумваць, включаць гэтыя працэсы грамадзянскую супольнасць, не аднабакова пачаць з боку дзяржавы, і тады можна захаваць усе правы і все інтарэсы. І гэта абсалютна магчыма на сённяшні дзень. І как бы мне падаецца, што па ацэнках того, што адбываецца ў Беларусі на сёння, хутчэй праблема, што няма вось гэтага дыалогу актыўнага і включэння людзей в прыняцце рашэнняў. Это нават большая праблема, чым там, напрыклад, рэпрэсіўныя меры на фоне коронавірусу. Но гэта маё асабістае меркаванне.
Ну выглядае на тое, што пасля таго як гэты вірус пройдзе, у нас будзе шмат тэмаў для асэнсавання і там і звязанасць з нашай сістэмай аховы здароўя, наколькі яна падрыхтавана, і з нашай сістэмай адукацыі, і з нашымі бізнесам, і з нашымі правамі і свабодамі, наколькі мы здольныя іх адстаяць і як мы ўвогуле іх разумеем. Будзем супрацоўнічаць. Дзякуй вялікі. Алексей Казлюк, Наста Лойка, прадстаўнікі цэнтра Human Constant, Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Не хварэйце.